Каля 4000 жыхароў Віцебскай вобласці прынялі ўдзел у рэспубліканскай акцыі «Чысты лес». Наводзіць парадак пасля сезону пікнікоў выйшлі не толькі работнікі лясных гаспадарак, а і валанцёры. Асаблівая ўвага прыгарадным лясам, бо тут больш за ўсё бывае і адпачываючых, і адпаведна смецця. Аб экалагічнай акцыі Віктор Праліч. У лясным масіве пад Віцебскам у гэты дажджлівы кастрычніцкі дзень шматлюдна. Нагодай высадкі экалагічнага дэсанту стала рэспубліканская акцыя «Чысты лес». Прадстаўнікі камітэта дзяржкантролю сёння тут у якасці не рэвізораў, а памочнікаў у навядзенні парадку. В этот день все органы комитета у нас по всей республике в лесах вместе с работниками лесного хозяйства. Убираем, наводим порядок, приводим в должное состояние, чтобы потом только поддерживать его. Работаем на совесть, надеемся, что хороший вклад в эту акцию «Чистый лес» принесут сотрудники комитета государственного контроля. Віталь Чычко на заслужаным адпачынку шмат гадоў працаваў у кантралюючым ведомстве. Сёння вырашыў сумясціць прыемнае з карысным, убачыцца з коллегами, а заодно и прибрать смецце, пакінутае гараджанами. Я вообще хоть и городской житель, но я человек леса. И меня когда мы собираем этот мусор, честно говоря, первая мысль. Ну почему люди поступают так бессовестно? Даже мог бы бросить около дороги в пакете, если уже ты... Ну зачем выносить в лес и засорять его? Кузов аўтамабіля напаўняецца смеццем на вачах. Тут і пластикавыя бутэлькі, бытавыя адходы і нават габарытныя прадметы. Хутчэй за ўсё людзі, за якімі зараз прыбіраюць, пераблыталі лес са звалкай. Але такая карціна, радуюцца леснікі, сустракаецца ўсё радзей. Многіх парушальнікаў адпалохваюць фотопасткі. Для борьбы и предотвращения данных правонарушений в Витебском полхо имеется 135 камер фото-видеофиксации. За текущий год с применением данного оборудования было выявлено 54 правонарушения. Составлено 31 протокол по загрязнению лесов. Падчас экалагічнай акцыі «Чысты лес» колькасць вывезенага вылічваецца некалькімі тонамі. Як адзначаюць удзельнікі, галоўнае навучыць не смецціць у лясах. Віктор Праліч, Ян Пчэльнікаў, навіны Віцебск.